Вітаем вас у эфиры Беларусь 3 у бліжэйшыя хвіліны калейдаскоп культурных навін вядомых імёнаў і памятных дат. На календары 25 лютага і мы пачынаем праграму з адметных культурных падзей. На сцэне Вялікага тэатра Беларусі сёння ўвечары разгорнецца маштабнае, яркае, маляўнічае і трагічнае дзейства опера Аіда Джузэпэ Вердзі. Створаная 57-гадовым кампазітарам за няпоўныя 5 месяцаў, яна сёння гучыць ледзь не ў кожным музычным тэатры свету. Спектакль лаўрэат другой нацыянальнай прэміі Рэспублікі Беларусь у намінацыі «Лепшы музычны спектакль» выконваецца на італьянскай мове. Сучасная версія оперы «Аіда» ў пастаноўцы Міхаіла Панджавідзе ідзе на сцэне Вялікага тэатра ўжо 6 гадоў. Сёння партыю «Аіды» ў спектаклі выканае заслужаная артыстка Азербайджана Фак Абасова. На сцэне тэатра-студыі кінаакцёры сёння паказваюць лірычны спектакль «Лёгкага жыцця ніхто не абяцаў» па п'есе французскага драматурга Жана Клода Іслера. Гэта адна з першых п'ес аўтара, якая зрабіла яго знакамітым. Сапраўдная французская камедыя палажэнняў, якая падрабязна разглядае праблемы няроўных любоўных раманаў, так званых мезальянсаў. У асобе ў нас сцэне неверагодныя хітрасплятэнні лёсаў, характараў, падзей і думак рэжысёр Александр Яфрэмаў. Хореаграфічную феерыю, спалучэнне цудоўнай музыкі і класічнай хореаграфіі, зачараванне загадкавай дзіўнай краіны Егіпта у варыянце балетмайстра-пастаноўшчыцы народнай артысткі Азербайджана Медзіны Аліевай, жыхары Бабруйска ўбачаць роўна праз месяц. Балет у дзвюх дзеях Гельсад Шайдулава і Клеапатра артысты Беларускага дзяржаўнага акадэмічнага музычнага тэатра з Мінска праставяць на сцэне абласнога тэатра драмы і камедыі імя Дуніна Марцінкевіча ў Бабруйску 25 сакавіка. Творчая група праграмы «Наперад у мінулае» ў кампаніі з беларускімі артыстамі штотыднёва накіроўваецца ў беларускую глыбінку, дзе яшчэ захоўваецца старажытная песенная спадчына. Па традыцыі носьбіты аўтэнтычнай культуры бабулі ў вёсках выконваюць шэраг песень, з якіх выбіраецца адна. Гэтым разам праграма ўяўляе зборны масленічны абрад з розных рэгіёнаў, а арыгінальная версія старажытнай народнай песні гучыць у выкананні Дмітрыя Качароўскага. «Наперад у мінулае» заўтра ў 10 гадзін 15 хвілін на тэлеканале «Беларусь 3». Глянь на неба, птушкі ляцяць! Егіпецкі гатэль у маляўнічым аазісе сярод Сахары прыцягвае турыстаў сваёй адасобленасцю і схільнасцю да экалагічнасці. Яго сцены і мэбля зроблены з солі. Гатэль размешчаны за 600 кілометраў ад Каіра, ля велічнай Белай гары, сярод шырокага аазіса Сіва. Ён вырас на руінах старажытнай крэпасці. Яго сцены зроблены з саляных цаглін. Для іх злучэння выкарыстоўвалі толькі прыродныя матэрыялы. Такія сцены служаць натуральнай абаронай ад сонца. На працягу дня яны назапашваюць цяпло, а ўначы абараняюць пастаяльцаў ад холаду. Са скамянелай солі вырабляюць таксама некаторую мэблю і элементы дэкору. Тут яшчэ 20 гадоў таму пачалі рабіць саляныя нарыхтоўкі для будаўніцтва гатэля ў Джафар. З іх таксама робяць іншыя прадметы побыту. Дарэчы, у гатэлі няма электрычнасці і сотавай сувязі, але гэта месца прыцягвае турыстаў з розных краін. У гатэлі спыняўся нават брытанскі прынц Чарльз са сваёй жонкай Камілай. Замест электрычнага святла мы выкарыстоўваем свечкі і газавыя ліхтары. Нягледзячы на гэта, людзі з усяго свету прыязджаюць да нас. Яшчэ адна асаблівасць гатэля – гэта кухня. У рэстаране падаюць стравы, прыгатаваныя толькі з экалагічна чыстых прадуктаў. Усё неабходнае вырошчваюць у аазісе і нічога не прывозяць з-за яго межаў. На тэрыторыі ёсць басейн, акружаны пальмамі. Прэсную ваду для яго бяруць з суседняга возера. Яшчэ адзін канцэрт, не зусім праўдазвычайны, але на дзіва шчымлівы і светлы, адбудзецца сёння ў Купалаўскім тэатры. «Вельтмайстер акардэон» – так завецца спектакль-канцэрт пра другую сусветную вайну і не толькі пра яе, увасоблены Мікалаем Пінігіным. Падрыхтаваны тэатрам да 70-гадовага юбілею перамогі ў Вялікай айчыннай вайне, канцэрт пад назвай «Другая сусветная» па песнях Марка Мермана пасля свята захаваўся ў рэпертуары тэатра пад назвай «Вельтмайстер акардэон» у гонар адной з самых знакамітых песень Марка Мермана. Дарэчы, усе творы знакамітага выканаўца гучаць у спектаклі ў новай аранжыроўцы і ў жывым суправаджэнні тэатральнага аркестра. Тэлеканал «Беларусь 3» таксама спяшаецца парадаваць сапраўдных аматараў музыкі. Нацыянальны хіт-парад «100 песень для Беларусі» – гэта праект, у якім кожны тыдзень удзельнічаюць 10 беларускіх народных песень у сучаснай апрацоўцы. На тое, каб вырашыць далейшы лёс 5 лепшых выканаўцаў, у гледачоў ёсць усяго 1 тыдзень.
Хто з удзельнікаў нацыянальнага хіт-параду схапіў птушку шчасця на мінулым тыдні і застаўся ў праекце? Глядзіце заўтра ў 10 гадзін 40 хвілін. Якімі яшчэ падзеямі напоўнена сталічная культурная прастора гэтымі днямі, зараз даведаемся. Музыканты збіраюцца ў аркестравай яме за кулісамі апошняя падрыхтоўкі. А нам супрацоўнікі тэатра па сакрэце кажуць, білетаў больш няма, нават на наступны месяц. Маўляў, два акцёрскія саставы з аншлагам збіраюць аплодысменты з гучнымі біс і брава. На сцэне музычнага тэатра «Джейн Эйр». Гэта чарговы мюзікл пад кіраўніцтвам творчага тандэма Брэйдбурга і Кавалерана. Апошні пісаў лібрэта па рамане Шарлоты Бронте, выключна ў вершах. Сам спектакль стаў самым маштабным і тэхнічна складаным у рэпертуары мускамедыі. Для яго заказалі больш за 150 касцюмаў, 2000 лілей для кветкавых кашпо і пано і шматузроўневыя аб'ёмныя дэкарацыі. На сцэне задзейнічана амаль уся тэатральная трупа, а некалькі акцёраў падбіралі асобна па кастынгу. Большинство населения нашей страны, не только всего земного шара, прочитали этот замечательный роман. И понятное дело, что кто такая Джейн Эйр, рассказывать, афишировать не стоит. Для меня было очень тяжело найти подходящий образ, подходящий поведение, можно сказать, даже вокальную манеру. Просто я играю книжную таракану в «Голубой камее», и мне было немножко тяжело переключиться на Джейн Эйр, на эту более закрытую девушку, более девушку умную, мудрую, и в то же время девушку, которая смогла легко влюбиться в такого сложного человека, как сэр Рочестер. Над мюзіклам працавалі з вясны 2016-га і ледзь паспявалі да зімовай прэм'еры. Але зараз можна з гонарам сказаць, што такой паэтычнай Джейн Эйр не зможа пахваліцца нават нью-йоркскі Брадвей. У Магілёўскім абласным тэатры «Лялек» сёння паказваюць шэкспіраўскую трагедыю «Гамлет». Гэты спектакль атрымаў гран-пры 8-га міжнароднага маладзёжнага тэатральнага форуму «Мартконтакт» і прыз на 2-м міжнародным маладзёжным форуме краін СНД, Балты і Грузіі. Рэжысёр Ігар Казакоў – адзін з вядучых беларускіх творцаў сцэны. Яго інтэрпрэтацыя шэкспіраўскага твору як ніколі актуальна. Перад гледачамі «Гамлет» прадстае сучасным супергероем, які на самой справе можа ўвогуле не герой, а звычайны абываць у грамадстве спажывання. «Секонд-хенд Цайт» – першая нямецкая тэатральная пастаноўка па творы беларускай пісьменніцы, лаўрэаткі Нобелеўскай прэміі Святланы Алексіевіч. Дрэздэнскі дзяржаўны тэатр у межах праекту «Бюргербюнне» выбраў твор «Час секонд-хенд», каб паказаць жыццё на руінах сацыялізму. Дзеючымі асобамі сталі людзі з былых савецкіх рэспублік – Юлія Стуканова, Святлана Вішнеўская, Міхаіл Суханосаў, Кацярына Макарыкава. Без вопыту работы ў тэатры яны рыхтуюцца расказаць гледачам з першых вуснаў гісторыі пра важнае і набалелае, пра жыццё пасля краіны саветаў. Актуальнасць тэмы бачна па квітках. На сённяшні прэм'ерны паказ вольных месцаў няма. Далей у калейдаскопе галерэя славутых імяніннікаў. Сёння прымае віншаванне актрыса Горкаўскага тэатра, народная артыстка Беларусі Вольга Клібановіч. Калісьці яна марыла стаць хірургам, паступіла ў кансерваторыю, але ў выніку з лёгкасцю стала студэнткай тэатральнага. За паўстагоддзя на сцэне Горкаўскага тэатра Вольга Клібановіч сыграла больш за сотню разнастайных роляў. Для ўсіх прыхільнікаў творчасці актрысы тэлеканал «Беларусь-3» падрыхтаваў прыемную сустрэчу з Вольгай Клібановіч у праграме «Майстры куміры», якую можна ўбачыць заўтра ў 11 гадзін 30 хвілін. Сёння таксама прымае віншаванне беларускі мастак, лаўрэат спецыяльнай прэміі прэзідэнта Рэспублікі Беларусь Васіль Касцюченка.
Творчість майстра увесь час знаходиться у руху і разом з новими ідеями набуває нові мастацькі риси. На своїх картинах мастак завсюди імкнеться передати непосереднє почуття. Він навмисно порушує усі правила перспективи, кольорознавства і побудови об'єму. Його полотни теплі, амаль пящотні по кольору, а речовні світ і постаті людей сприймаються чистою мелодією відповідної тональності. І у протяг теми мастацтва сьогодні сповняється 176 годов з дня народження французького живописця, одного з заснувальників імпресіонізму П'єра Гюста Ренуара. Признаний майстер жаночного портрета, Ренуар ще при житті досягнув поспіху і слави. Його картини то радісні, то ліричні, повні великої любові до життя. Ренуар відважно використовував контрасти світла і тіню, з-за чого яркість здавалася ще ярчей. Коли з-за хвороби пальці мастака перестали рухатися, він прив'язував пензель до руки і так протягував малювати. Усього за 60 годов творчої праці Ренуар написав коля 6 тисяч картин. Наступний іменинник дня – уладальник неповторного тембру, італійський оперний співак Енріко Карузо, який з'явився на світ 143 годи тому. Він виступав у многих городах Італії, співав на сцені Міланського театру «Ла Скала», був ведучим солістом Нью-Йоркської «Метрополітен-опера», з тріумфом гастролював по многих країнах світу. Карузо одним з перших серед оперних співаків зробив грамзаписи свого репертуару. Дякуючи виключному володанню диханням і бездокорної інтонації, високої культурне виконання, він став легендою вокального мистецтва 20-го століття. Наприкінці програми про нову постановку у сучасному мастацькому театрі, про прем'єру комедії «Шалені гроші» поводлі п'єси Олександра Островського, а так само про творчі плани зараз будемо говорити з мастацьким керівником театру Володимиром Ушаковим. Владимир Васильевич, здравствуйте. Современный художественный театр представляет премьеру спектакля «Бешеные деньги» в постановке Игоря Казакова, известнейшего кукольного режиссера, а здесь драматический спектакль. Сегодня, на мой взгляд, белорусские театральные кукольные режиссеры – лидеры белорусского театра. Они работают в Европе, работают в России и в странах СНГ. То есть они востребованы, они интересны, они неожиданны, они непредсказуемы. Они очень талантливы. Это и Лилявский, и Юношкевич, Казаков. Возможность поработать в драматическом театре, я думаю, многим интересна. И наше предложение, тем более Игорь уже ставит второй спектакль. И сейчас это просто праздник был для артистов и для режиссера тоже, надеюсь, он остался довольный. И мы счастливы, что это произошло, потому что это, наверное, такой шажок вперед для нашего театра. Мы сделали неожиданный, но очень своевременный и актуальный спектакль о нашем времени. Игорь Казаков известен своим авторским подходом к материалу, в том числе и классическому. А насколько его версия пьесы Островского отличается от других постановок классики современного художественного театра? Она безумно актуальна. Мне кажется, что эти бешеные сумасшедшие деньги, когда люди не зарабатывают их честным трудом, а пытаются кого-то обмануть или где-то найти, или как-то существовать за чей-то счет, он всегда был и будет. Но то, что сегодня невозможно так жить, и как правильно себя вести, чтобы сохранить себя, а не пытаться бежать за этими деньгами по любому поводу. Мне кажется, что работать с классикой сегодня немного рискованно, потому что театралы и критики, они ждут современного прочтения пьесы, а рядовой зритель наверняка хочет увидеть знакомый классический сюжет. Я думаю, что зрители хотят только нового. Классическое исполнение постановки невозможно созвучить со временем. Театр должен идти вперед, а не показывать, что вот мы сохраняем традиции, и этим мы ценны. Быть современным и высокохудожественным стремится каждый театр. А что, на ваш взгляд, выделяет современный художественный театр в театральном пространстве Беларуси? У нас всегда было свое лицо, и сейчас, мне кажется, мы такой идем к безумной задаче, мы хотим сделать театр счастья. И я думаю, что те, кто несчастен, кто не знает, как ему прийти к плюсовой ситуации, потому что вокруг очень много негатива, вот надо приходить в исхоты, потому что у нас счастливые люди играют счастливые спектакли. Мы вот эти вот лучики счастья пытаемся дарить, и я думаю, что кто по-настоящему чувствует, что возникает проблема, сразу бегом к нам, и все решится, и все будет замечательно. Спасибо, Владимир Васильевич. Новых вам творческих планов и полных зрительских залов. И покуль это все, что мы поспели вам рассказать. Познавайте больше разом с нами, подтримливайте культуру и заставайтесь на Беларусь 3.